Гэтая брэская шматпавярхоўка толькі адзін з адрасоў, які аблюбавалі кажаны. Начныя звяркі комфортно размясціліся ў шчылінах паміж пад'ездамі, не грэбуюць і балконамі. На балкон не выйдешь, потому что звуки такие издают, знаете как. Там, по-видимому, уже не то, что там именно расплодилось их очень много. Поэтому и пищать, и невозможно. У меня сын говорил, насчитал 30 штук, когда они вылетали. Такая актыўнасць кажаноў тлумачыцца проста. Праз Брэст пралягае іх міграцыйны калідор. Зараз звяркі трымаюць шлях з усходу на захад, дзе мяркуюць перазімаваць. Шматпавярхоўка стала хутчэй за ўсё проста часовым прыпынкам рукакрылых. І скрыгатанне і піск бадай адзіны дыскамфорт, які пры гэтым яны могуць стварыць людзям. Кажаны толькі з выгляду падаюцца страшнымі. На самой справе гэтыя звяркі не ўяўляюць ніякай небяспекі для чалавека. Хутчэй наадварот, прыносяць карысць. Кажаны харчуюцца шкоднымі насякомымі, камарамі, мухамі, жучкамі. Толькі за гадзіну адна асобіна можа знішчыць да 1000 дробных шкоднікаў. Гэтую гераіню кадра віду «Начніца вадзяная» мы знайшлі ў фартыфікацыйных збудаваннях Брэсцкай крэпасці. Па ўсёй бачнасці тут яна рыхтуецца перазімаваць. Я думаю, что эта мышка перезимует хорошо, потому что самое главное, что она накопила запас жира и сможет благоприятно провести свой зимний период в наших укрытиях. А вось і яшчэ адзін кажан. Гэта начніца натэрэра, занесена ў чырвоную кнігу. Усяго на тэрыторыі Беларусі жыве больш за 20 відаў кажаноў, да 11 відаў зімуюць. У былым военным форце цяпер тут біасферны заказнік Барбастэла, спецыяльны мікраклімат Пячор, спрыяльны для зімоўкі рукакрылых. Именно в эти наши фортификационные сооружения собираются виды, которые любят пещерный климат. И среди них у нас есть очень интересный представитель, широкоушка европейская. И она занимает вот эти у нас укрытия. И их собирается очень много. И они летят к нам с близлежащей территории Польши. И таким образом на зимовке бывает у нас до 3000 собирается особей этого вида. Пад пільнай аховай вучоных не толькі віды чырвонакніжнікі. У Беларусі абсолютно усе кажаны ахоўваюцца законам. Существует национальная система мониторинга окружающей среды Республики Беларусь. И вот что интересно, по рукокрылым все точки национальной системы мониторинга, они находятся в Брестской области, и большинство из них в Брестском районе. Вот. В том числе это одна из точек, потом в Брестской крепости они находятся, и в других местах. Тысячы кажаноў штогод абіраюць месцам зімоўкі в аколіцы Брэста. І ў гэтым вучоныя бачаць яшчэ адзін вялікі плюс абласнога цэнтра, бо пасяляюцца гэтыя звяркі, як вядома, толькі ў экалагічна чыстых мясцінах. Так што з'яўленне кажана на балконе ці пад дахам варта расцэньваць як добры знак. Людмила Салзана, Тыгран Акапян,